Добрый день! Канал Алчина Читанка вітае вас. Подписывайтесь на мой канал у YouTube. У ближайший час я почитаю для вас казки жыцця гения беларускай літаратуры Якуба Коласа. Сёння першая казка под назвай «Адзінокае дрэва». Гэта было самае звычайнае дрэва. А калі яно і зварачала на сябе ўвагу, дык хіба толькі тым, што стаяла адзінока. Але той, хто пранікліва чытаў кнігу прыроды і паглыбляўся ў яе жыццё, яшчэ заўважыў бы, што гэтае дрэва мела нешта сваё асаблівае, тое, што належала толькі яму аднаму. Нават агульны выгляд яго, бо і дрэва мае свой воблік, быў нейкі адметны. А як такіх шчырых і праніклівых знаўцаў або зусім не было, або было надта мала, то ніхто не зварачаў на яго ўвагі, і яно стаяла тут закінутае і крыху зняважанае людзьмі. Спярша нават здавалася, што гэтае закінутае адзінокае дрэва стаяла збоку жыцця, больш гібела, чым жыло. Напраўду ж выходзіла, што яно жыло шмат паўней і нават глыбей адчувала жыццё за тыя дрэвы, што раслі ў лесе. Такі ўжо характар адзіноты. Гэта яе ўрода, яе істота. Адзін толькі вецер любіў варушыць лісцё гэтага дрэва, гойдаць яго галінкі і шаптаць яму хітраліслівыя намовы. Але вецер, хоць і часта ён дзьме ў пустых галавах, умее быць сталым, умее маўчаць. Праўда, Крумкач не адзін раз чуў тыя размовы шэпты ветру і дрэва, але Крумкач залішне важны для таго, каб разносіць чужыя гутаркі па свеце. Хіба так з нячоўку прагаварыцца калі? Затое ж Крумкач, калі што скажа, дык скажа праўду. Таму і вароны паважаюць яго. Была тут яшчэ адна важная асоба, без якой не адбывалася ніводная тутэйшая справа. Асоба гэта ручаёк. І часта, бывала, ішла жывая гутарка між ветрам, дрэвам і ручайком, а Крумкач, начуючы тут, любіў паслухаць іх гаворку і сам нават устаўляў сваё мудрае слова. А што было найдзіўней за ўсё, дык гэта тое, што і вецер, і ручаёк крэпка палюбілі адзінокае дрэва. З гэтай прычыны ніколі не было згоды між ветрам і ручайком. Кажу, палюбілі, бо іначай трудна назваць іх такую шчырую прыхільнасць. Але трэба памятаць, што бадай не кожная рэч мае два бакі – паказны і сапраўдны. Можа, гэта з паказнога боку здавалася, што ручаёк з ветрам моцна ўлюбіліся ў дрэва. Няхай аб гэтым мяркуюць мудрыя і кемныя людзі, а я толькі раскажу, як усё было. Вясною і ўлетку часта прылятаў вецер да дрэва, абдымаў яго і сваімі пацалункамі асушаў роскусь зялёнага лісця. «Як я люблю цябе, маё ты мілае і прыгожае», – гаварыў вецер. «Ты слухай толькі мяне і больш нікога. Пакладзіся на маю свядомасць, на маю сілу, на маё моцнае каханне. Можа, холадна табе? Я праганю хмары, ачышчу неба і скажу сонцу, каб грэла цябе. Люблю я дзетак тваіх, бо твае дзеткі, мае дзеткі». І вецер прыпадаў да яго яшчэ цясней і абдымаў яго моцна-моцна. Дрэва ўсё дрыжала, не то з радасці, не то ад трывогі, і асыпала сваё насенне. Вецер падхопліваў яго і нёс далёка-далёка. За доўгія часы ён многа занёс у свет гэтага насення. З насення таго вырас цэлы лес, дзе і спачываў, калі было горача, гэты хітры і злы вецер. Як толькі ён вывіхроўваўся ў свет, пачынаў балбатаць ручаёк, цекучы каля саменькага карэння дрэва. «Ведаеш, Любачка, – цурчаў ручаёк, – мне здаецца, што гэты вецер фальшывы твой прыяцель. Языком ён на меле неведама чаго. Ён табе і хмары разгоніць, і сонцу загадае. Слухай яго толькі, а ўвосень вунь якія штукі выкідае. А зімой што робіць?
Ты заміраеш на ўсю зіму, нічога не чуеш, што ён тут вытварае, а я хоць праз лёд ды чую, свістун, не слухай ты яго. Ну, дзе твае дзеткі? Усіх разагнаў ён, а ты стаіш тут, як сірата, і твае дзеці смяюцца з цябе, бо так панавучыў іх вецер. Іншая справа я. Найперш мы суседзі, у нас многа супольнага, нам трэба моцна трымацца адно аднаго, бо мы дзеці зямлі. Не скончыў ручаёк гаварыць, бо наляцеў вецер і сыпнуў са злосцю ваду цэлае воблака пылу. Высушу, як шкурат у Пятроўку, пагразіў сярдзіта вецер. Уй, шалахтун сусветны, сказаў ручаёк, пацямнеўшы ад пылу. Што? Шалахтун, грымеў ручаёк. Я цар усяго свету. Кажы гэта дурнейшым за самога, а не мне, валацуга. Ці ж можна табе верыць, калі ў цябе 7 пятніц на тыдні? Адным словам, угневаўся ручаёк, цярпення не хапіла, і ён пацёк далей, бубнячы ўсю дарогу на вецер. Яму было крыўдна, бо дрэва больш хілілася да ветру, чым да яго. Чаму? Ручаёк ніяк не мог узяць гэта на розум. Праўда, урэшце ён спыніўся на такой думцы. Вецер больш мае ўвагі ад дрэва за тым, што ён языком менціць і туды, і сюды, і не гаворыць праўды, а замазвае вочы рознымі байкамі. Як бы там ні было, а гэта ніколішкі не цешыла ручайка, і яму ад гэтага не было лягчэй. А што думала само дрэва? Яно часта сумавала. Яму хацелася пабачыць сваіх дзетак, пагутарыцца сваімі роднымі, таму і выглядала яно такім задуменным і смутным. За доўгія часы яно прывыкла да свае адзіноты, і страх як любіла азіраць жыццё, што кіпела вакол, і ўсе з'явы, якія вынікалі і на небе, і на зямлі. І бывалі ў яго такія моманты, калі нічога не думалася. Было так лёгка і добра, і само лісце яго ціха спявала. Любіла дрэва паслухаць, што гаманіў непаседа вецер. Таксама і ручаёк любіла яно, толькі не ўмела сказаць, як моцна любіць яго. А ручаёк палічыў гэта за пэўную няўвагу да сваёй асобы. Толькі аднойчы паднялася навальніца. Хмары, як мухі над гаршком куці, віліся чорным роем над зямлёй, апяразваючы яе агнявістымі стужкамі і трасучыся магутнымі громамі. Страшна было, але трэба было ўмяшацца ветру, і тут ён выявіўся такім, якім і ёсць па сваёй натуры, буянам і забіякам. Ледзь стрывала беднае дрэва, так рваў і крышыў яго вецер. Нават Крумкач павінен быў моцна схапіцца кіпцюрамі за галіну, каб не скінуцца. Здаецца, я табе не насенне з гэтага дрэва, што хочаш сарваць і мяне для свае забаўкі, сярдзіта сказаў Крумкач. Тут у дрэва расчыніліся вочы. Пазнала яно, які хітры і злы яго прыяцель. Угневаўся і ручаёк. Ён надзьмуўся, насупіўся, пацямнеў і выліўся з берагоў, запенены ўвесь. Зняважаны дрэвам, як здавалася яму, ён адышоў далей. І ўбачыла дрэва, што сябры пакінулі яго. Што рабіць? Пусціць глыбей карэнні ў зямлю, сказаў Крумкач, мудрая галава, летучы на раздабыткі. До новых сустрэч!